госці ў студыі. Тыя, хто ішлі і не прайшлі міма. Хвала Христу, шановні слухачі Радіо Марія. Сёння не прайшла міма у нас хрысціянская паэтка, которая ўжо па чарзе, которая адхрышчваецца ад гэтага, што яна паэтка. Але тым не менш, Марія Маляўка, журналістка, пісьменніца, паэтка з Берасцейшчыны. Хвала Христу, Марія. Навеки вечные. І вось тут у нас невялічкі эксперымент. Весці гутарку, я так буду толькі як у якасці мадэратара, будзе валанцёр Радіо Марія Ігор Цярэшченка. Хвала Христу, Ігор. Хвала навеки. Распачынаем нашу гутарку. Не ведаю, што з гэтага ўсяго атрымаецца. Спадзяюся, што цікава і... цікава, як мінімум. Марія, хрысціянская паэтка. Я ўжо пачынаю думаць, што гэта некі для жанчын больш характэрна адхрышчвацца. Вот мужчына паэт да нас прыйшоў і сказаў: "Так, я паэт". А вось жанчыны прыходзяць і кажуць: "Ну, я так крышачку пішу вершы". Так вы усведамляеце сябе паэткай ці не? Я не ведаю, чаму іншыя гавораць, што яны не паэткі. Я просто так кажу, таму што ў мяне больш моцная частка гэта проза. Ведаеце, у наш час, калі чалавек адхрышчваецца ад таго, што ён паэт, да гэтага ўсе больш-менш не звыклі. Але на вялікі жаль, калі чалавек адхрышчваецца ад таго, што ён хрысціянін, гэта з'ява стала амаль нармальная. Таму распавядзіце, калі ласка, ці верыце вы ў Бога? Гучыць абсурдна, канешне. Але як вы да гэтага прыйшлі? Я прыйшла вельмі дзіўным чынам, дастаткова дзіўным. Я вырасла ў хрысціянскім асяродку, ў хрысціянскай сям'і, але мне гадоў з 15, мабыць, пачаўся перыяд сумненняў. Я не была ўпэўненая, што хрысціянства – это штосьці такое адзінае, магчымае, што трэба вось менавіта так верыць, трэба вось эту ўсю практыку падтрымліваць. І пасля я навярнулася да Бога. Я жыла некалькі гадоў такім светскім жыццём, вось пераехала ў Мінск, пачала вучыцца, і на 3-м курсе толькі я рэальна паверыла, рэальна стала хрысціянкай, і дапамаглі гэтаму, дапамаглі кнігі Толкіна, як не дзіўна. Для многіх гэта дзіўна. Насамрэч дзіўна, таму што я сустракаў шмат людзей, якім дапамагала іншая фэнтэзі, ім дапамагалі кнігі Льюіса, але каб навярталіся праз Толкіна, такога яшчэ не бачу. Льюіс таксама дапамог, але Льюіс быў раней. У мяне ў жыцці 10 гадоў у 9-10 я прачытала хронікі Нарніі, это было вельмі-вельмі значна на той момант, і хоць я ў хрысціянскім асяродку расла, але гэта быў, я б так сказала, адзіны такі рэлігійны вопыт за дзяцінства, які я выразна памятаю, што это было сутыкненне з нечым большым, чым уся гэта будзённасць. І пасля, вось праз 10 гадоў там з большым прайшло, я стала ўспамінаць, што у маім жыцці было шмат захапленняў, было шмат дзейнасці, але вось тыя успамін пра то, як я чытала хронікі Нарніі, і ён застаўся такой светлай плямай, якую вось не брала нішто. Вось яна значнасць гэтага ніяк не праходзіла. І пасля, як вось пацянулася за нітачку, я успомніла, што ёсць яшчэ адзін аўтар, якога я чамусьці дагэтуль не чытала, які там з нейкім чынам да Льюіса адносіцца, яны былі сябрамі, канешне, і вырашыла пачытаць. Мне пачаўся на той момант шлях усведамлення, шмат што змянілася, але гэта быў шлях больш у тумане на той момант. І калі я пачытала «Уладара персцёнкаў», спачатку паглядзела, потым думаю, мне патрэбна разабрацца сур'ёзна, пачала это ўсё чытаць. Калі пачытала, мне за гэты час чытання адбыліся вялікія змены, я пачала разумець Біблію пасля гэтага. Вельмі цікава. Але вы кажаце, ваша сям'я была заўжды традыцыйна рэлігійнай. Ці правільна я разумею, што вы паходзіце з так званага баптысцкага пояса Беларусі, які знаходзіцца на самым поўдні? Не зусім на самым поўдні, але баптысцкі пояс рэальна баптысцкі пояс. Мой прадзед па маці быў місіянерам, ён тут заснаваў некалькі цэркваў. Са Злучаных Штатаў? Так, з'ездзіў у Злучаныя Штаты і пасля заснаваў тут. І які гэта раён ваша радзімая? Ганцавічскі раён. Дык зусім недалёка ад маёй жонкі. Выдатна, выдатна. І вы кажаце, што гэта ўсё было такое больш традыцыйнае, рэальнае навяртанне адбылося, як не дзіва, тут, у гэтым бязбожным, страшным Мінску. Гэта было, самое у сям'і гэта не было традыцыйна. Гэта была вера жывая, але гэта была не мая на той момант яшчэ вера.
У мяне было шмат супярэчнасцяў. Што вам было найбольш цяжка ўсвядоміць? Чаму вы сумняваліся? Я сумнявалася, таму што я не бачыла таго, каб хрысціянства, на той момант, на жаль, у сваім асяродку я не бачыла таго, каб хрысціянства рэальна мяняла людзей. І мне здавалася, вось чаму, калі ты размаўляеш з якім-небудзь псіхолагам, ён цябе лепш разумее, ён там да цябе лепш ставіцца, чым там многія хрысціяне, якія хочуць цябе проста вось пастроіць, як правільна, нікім проста здаецца, што паралельна на то, што з табой адбываецца, там на твой боль, на твае пакуты. Таксама не было адказаў на пытанні многія складаныя. Я, напрыклад, задавалася заўсёды пытанне, мне сям'я такая была актыўная, сацыяльна, грамадску актыўная, і я задавалася пытаннем, вось чаму там хрысціяне многія лічаць, што ўвогуле не трэба нікуды ўлазіць, што трэба вось захавацца, так нейкі канфармізм, чаму ён так прапаведзіцца, вось калі мая логіка, там маё сумленне, яно сведчыць пра тое, што якраз трэба удзельнічаць у шмат якіх выпадках, трэба прымаць нейкі ўдзел, і трэба там уступацца за людзей, якія пакутуюць. Шмат было супярэчнасцяў, і проста, дзякуй Богу, я трапіла тут у вельмі добрую царкву, у якой адбываўся рэальны духоўны рост, у якой былі людзі, з якімі можна было сур'ёзна размаўляць па складаных пытаннях, па Бібліі. І ў гэтай царкве я вырасла, это царква Добравесці. Яна знаходзіцца на гэтай жа вуліцы Іншайковская. Так гэта тут побач зусім. Мне туды адзін знаёмы ходзіць. Сапраўды вельмі цікава. Вы вучыліся на журналісцкім факультэце? Не, я вучылася не на журналісцкім, я вучылася, але на інфармацыі і камунікацыі. Гэта піар-спецыяліст, калі такую больш-менш адпаведнасць сярод нашых вядомых прафесій знайсці, то гэта піар-спецыяліст, але менавіта піаршчыкам я не працавала, я трошкі пабыла ў маркетынгу, потым зайшла і пачала накіроўвацца ў журналістыку. Працавала таксама ў місіі хрысціянскай, амаль 2 гады. Быў такі вопыт. Місія праходзіла тут ці дзесьці па-за межамі нашай краіны? Не, это місія выдавецтва, якая стабільна існуе тут. У Беларусі таксама ёсць у іншых краінах аналагічныя. І это штодзённыя чытанні, вось мы выдавалі. Усё гэта змяшчалі ў інтэрнэт, прасоўвалі, стараліся даносіць да людзей такія біблійныя разважанні аўтараў, таксама міжканфесійных, розных. Ці можна сказаць, што ваша жаданне звяртацца да людзей, бо фактычна журналістыка, місійная дзейнасць, вершы, канешне, вершы, што гэта наўпрост вынік з вашай асабістай глыбіннай рэлігійнасці, з вашай асабістай сустрэчы з Богам. Інакш скажу, калі б вы не навярнуліся, ці займаліся б вы тым, чым займаецеся? Я б не пісала, калі б я не навярнулася, таму што я пачала пісаць менавіта пасля таго, як навярнулася. Гэта было дзіўны момант, здаецца, там здольнасці былі і дагэтуль, жыла заўсёды з такімі думкамі, куды я не іду, што я не раблю, я гэта спрабую пісаць у выглядзе мастацкага тэксту. Вось гэта было амаль заўсёды проста такі стандартны ход думак. Але не было жадання штосьці гэта аформіць. Мне здавалася, навошта, што я зраблю? Я проста напішу, напісана шмат чаго, тонны напісаны, і што? Я не бачыла сэнсу, мне толькі з'явілася жаданне рэальна звяртацца з мастацкім словам, калі вось мне тое ж самае мастацкае слова дапамагло зразумець Біблію, яно мне адкрыла праз вобразы. І я ўбачыла сэнс, я проста падумала, што калі я змагу хаця б для аднаго чалавека зрабіць такое, як вось для мяне этой пісьменнікі зрабілі, то ўжо будзе апраўдана, што я буду пісаць. Напісанне вершаў менавіта з навяртаннем ці ўвогуле? Не, вершы яны з'явіліся пазней. У мяне спачатку пачалася проза, з'явіліся пару такіх вялікіх буйнамаштабных сюжэтаў, якія я распрацоўваю зараз патрошачкі. Адзін вось больш-менш ідзе да фінала. Гэта проза якога кшталту? Гэта штосьці публіцыстычнае, філасофскае, або гэта класічная мастацкая проза, раманічная? Гэта мастацкая. Канешне, гэта тое, што называецца фэнтэзі на дадзены момант. Хаця я не люблю это слово, я не люблю такія англіцызмы перакручаныя. Гэта, можна сказаць, казка. Па рэлігійных матывах? Я б не сказала, што па рэлігійных, нават не так, як у Льюіса, у якога ёсць дакладныя алюзіі, вось гэта можна правесці паралелі, я не вельмі люблю, я вось больш прытрымліваюся той думкі, як Толкін, што больш каштоўна, больш карысна, калі няма, больш глыбока атрымоўваецца, калі
таких відавочных няма, а ёсць увогуле ты ствараеш у сваім творы такі свет, у якім з якога вось лагічна будзе выцякаць існаванне Бога і менавіта хрысціянскага Бога, такога, які ён ёсць у рэале, не нейкага злоснага, не нешта нейкі вот такі свет інфернальны, як ствараюць часам у фэнтэзі аўтары, а менавіта хрысціянска. Але гэта надзвычай незвычайна, таму што гэта вельмі глыбінна. Большасці людзей прасцей бачыць льва, які сімвалізуе Хрыста, чым прачытаць у агульным кантэксце яго. Прасцей. Я часам задавалася пытаннем, што чаму не зрабіць штосьці больш прасцейшае, можа яно больш карысці прынясе, але я зразумела, што я не змагу зрабіць тое, што не дапамагло б мне. Напрыклад, хронікі Нарніі мне таксама вельмі дапамаглі. Я вельмі люблю таксама Льюіса, як аўтара. Таксама дапамагло вось яго проста хрысціянства, там іншыя кнігі. Это аўтар проста на п'едэстале для мяне. Вельмі. Але я разумею, што можна ісці глыбей. І калі я разумею, што можна ісці глыбей, то не пайсці, гэта неяк атрымоўваецца супраць прыроды, супраць логікі. Магчыма, тое, што пішацца без прамых алюзій, яно будзе прачытана пазней, праз нейкі час будуць штосьці капацца, дакопваць людзі яшчэ праз час. Я не ведаю, там цяжка уявіць, што мне удасца штосьці такое напісаць, што людзі будуць капацца праз час. Цяжка уявіць. А ёсць такія амбіцыі? Мне хочацца рэальна штосьці такое пісаць, каб яно ўздзейнічала, ўплывала на людзей. І я разумею, што расклад такі, гэта, магчыма, гучыць неяк пафасна, але расклад у свеце такі, што калі з'яўляецца штосьці рэальна каштоўнае, рэальна вартае, то яно з'яўляецца на гады. Яго звычайна адразу не разумеюць, яно звычайна праз час толькі пачынае там нейкую значнасць набіраць, як калі, але яно працягвае існаваць. Я рэальна хачу штосьці значнае зрабіць. Калі рабіць, то ўжо штосьці значнае. Не раз так. Мы можам вас аднесці да такога даволі невялікага тыпу пісьменнікаў, якія адначасова працуюць і з прозай, і з вершамі. Я прыгадваю хіба што Караткевіча з тых, хто так вельмі шырока на слыху. Як так атрымалася? Паэзія была проста эксперыментам, гульнёй са словамі? Эксперыментам, гульнёй са словамі. І ці можам мы сказаць, што гэта захапіла вас цалкам? Не, цалкам не захапіла. Вершы часам захапляюць, час ад часу. Перыядычна. Вершы такія дарослыя я пачала пісаць у годзе так 14-м, так не вельмі даўно. У дзяцінстве нейкія эксперыменты былі, але незначныя зусім. І гэта было звязана, так як не дзіўна, з вайной ва ўкраіне. Мяне гэта вельмі зварушыла, увогуле гэта на мяне вельмі паўплывала. Я здзіўлялася, што я так рэагую, хоць мяне напрамую гэта не датычыцца. Я, конечно, разумела, што калі б я была там, калі б засталася сям'я моя ва ўкраіне, мы там жылі, я ў Киеве нарадзілася, што я магла б... Я маю дачыненне, конечно, да ўкраіны. Это вельмі цікавы факт з вашай біяграфіі. Марыя яшчэ і украінскай мовай таксама валодае. Так. І вершы ў мяне ёсць на украінскай мове пару штук. Я тады зразумела, што не ведаю, дзе б я магла апынуцца, у якім рэгіёне, там просто так лёгка было загінуць, вось толькі маладых людзей гінула, і на тым жа Майдане гінулі, і пасля. І гэта было ўсведамленне такое, што жыццё вельмі кароткае. Тады я з таго пакалення ўсё роўна, што людзей, якія не ўсведамляюць, наколькі кароткае жыццё, і здаецца, што наперадзе там мы больш-менш там у бяспечным свеце жывем, і нам здаецца наперадзе там шмат, а потым раптам бац, разумееш, што не 500 гадоў, і трэба штосьці значнае рабіць. І гэта было такое вялікае душэўнае ўзручэнне, і у прыватнасці яно паўплывала, што пачала пісаць вершы. Трэба было неяк гэта выказаць. Можа, у вас ёсць гэты верш зараз? Ёсць... Украінская мова ці беларуская? У мяне ёсць адзін верш, мабыць, я за яго пачну. Давайте. Ён называецца «Донбас». Гэта верш, это сонет, я проста апісала свой сон, якім мне паўтараліся аднолькавыя сны, тады, калі ўсё гэта пачалося у 14-м годзе. Я проста паспрабавала яго апісаць. Ізноўку на дасвеце сніцца бой. Натоўпам ценяў навакол жывыя людзі. Адкуль неабароненыя грудзі? Халодным жахам залівае пакрысе.
Прыкрыешся ці засланіш сабой, інакш ніяк, і смерць здзяйсняе кару, крывавую і страшную ахвяру людское пыхі ідалу нясе. Безліцаснага ідала таго не супыніць заслонаю з бетону, метал сляпую прагу не спатоліць да разбурэння, мала для яго. Ды толькі шчыт жывы, з жывое плоці, што сваёй гібеллю ненавісць ахалодзіць. Страшна. Чаму? Таму што гвалтоўная смерць гэта заўсёды страшна. Тым больш фактычна ні за што. Так. А калі вось гэтыя эмоцыі, пачуцці, перажыванні, страхі, яны выражаюцца ў словы, вам ад гэтага лягчэй? Лягчэй, так, лягчэй. Яно проста вяртае больш-менш да нармальнага стану. Таму што калі верш нараджаецца, гэта не нармальны стан, гэта стан вялікага ўзрушэння, які цяжка часам перажыць. У мяне так. Ну, магчыма, таму я не пішу шмат вершаў. У мяне іх літаральна нейкі дзесятак такіх вартых увагі за ўсе гэтыя гады. Таму што калі б я іх пісала шмат, мне здаецца, як з гэтым было выжыць, гэта вельмі ўзрушуе. Калі ён нарэшце напісаўся, вось калі ты словы знайшліся, тады лягчэй, тады больш, ну, уздыхаеш проста. Нарэшце адпусціла. Але чакайце, таму што ён рэалізаваўся гэты верш, или вось адпускае сама эмоцыя, звязаная з падзеяй, напрыклад? Эмоцыя адпускае, асабліва калі з'яўляюцца нейкія водгукі ў сувязі з вершам. Калі няма водгукаў, тады складаней. Калі здаецца, што ў пустату крычыш, здаецца, што вось гэта ж важна, вось людзі, паглядзіце, як гэта страшна, як вось, ну, нешта трэба рабіць. Гэта не знаходзіць. Ну, я лічу, што мы пішам да таго, каб нас пачулі. Это галоўная наша мэта. Я не веру ў творчасць там для сябе, таму што гэта камунікацыя першапачатковая, камунікацыя, такі выбух камунікацыі. А вы эксперт па камунікацыях, зрэшты. Так, і адпаведна з гэтым вынікае пытанне, якім чынам вы даносіце вершы да навакольнага асяроддзя, у якой форме? Праз якія сродкі? Ну, я в асноўным толькі публікую ў сацыяльных сетках. Я чытала публічна вельмі мала свае вершы. Толькі калі была нагода дакладная, напрыклад, там камусьці на вяселле павіншаваць, быў такі выпадак. Был у царкве, у невялікай аўдыторыі. Таму зараз я так першы раз на нейкім эфіры я не уяўляла, што гэта такое, слаба уяўляла. Тады адразу запытаю пра негатыўныя водгукі, ці бываюць, як рэагуеце? Я не магу зараз успомніць дакладна негатыўных, как хтосьці казаў, што там дрэнна па стылі, звычайна людзі там не заўважаюць нейкіх такіх відавочных недахопаў, мабыць. Ну, можа, калі б гэта чытала аўдыторыя больш пісьменніцкая, больш паэтычная, магчыма, яны б там убачылі штосьці такое, але ў асноўным аўдыторыя іншых людзей, аўдыторыя звычайных людзей, і для якіх вось, чалавек штосьці піша, ім здаецца, а як гэта так, это ж так складана, там нереальна, нешта такое. А бывае, часам мне людзі так былі збянтэжаныя трохі, яны казалі, вось, чаму так жорстка ў цябе ў вершах? Яны звычайна бачаць такую перад сабой нейкую дзяўчынку, а яны думаюць, як эта дзяўчынка часам, тут і на бац такой напісала верш і выклала, а як это так яна, чаму ты ёй такое стрэльнула ў галаву? Па тэме менавіта, да? Менавіта па тэмах. Часам бываюць рэакцыі даволі складаныя. А якія тэмы з вамі складаныя. не суадносяцца? Это якія тэмы? Акрамя вайны. Вось я пісала, быў дакладны выпадак, калі людзей засмуціў верш, здзівіў, збянтэжыў верш, які я напісала пасля гібелі Ігора Канановіча, паэта. Мяне гэта вельмі ўзрушыла, сам факт такого самагубства абсурднага, мяне гэта вельмі ўзрушыла, таму што да гэтага я пісала рэцэнзію на дэбютную кнігу Ігара, я яго літаральна ведала пару месяцаў до таго, як усё гэта здарылася. І мне вельмі падабалася тое, што ён пісаў. Я разумела, што там ведала, што яго складаныя абставіны жыцця вельмі. І мне здавалася, это вось чалавек такі нейкі паэтычны быкаў, што ў яго будучыня вялікая, што ён зможа нешта вось зрабіць, неяк дастукацца менавіта да нашага грамадства. Шмат што падабалася, я пісала рэцэнзію, я была такая, у мяне былі нейкія надзеі, што вось нешта ў краіне можа будзе, дзякуючы такім людзям, мяняцца. І тут вось выходзіць гэты зборнік, прычым ён паспяховы даволі выходзіў, там такія былі ухвальныя рэцэнзіі.
акрамя маёй, і вось праз пару месяцаў такой просто абсурд, што ён гіне. І пасля я напісала верш, вось такі памяці Ігора Канановича. Мне не падабалася ўсё, што, шчыра кажучы, не падабалася паэтычна, а мне было цяжка глядзець вось на гэты кіпіш, на гэты нейкія пасляслоўі, якія пачаліся пасля ў паэтычным асяродку, таму што людзі неяк спрабавалі яго ўхваліць, нейкі гераічны такі яму вобраз прыдаць. Для мяне было, па-першае, я самае галоўнае, што мяне што было цяжка ўсвядоміць, это абсурднасць. Менавіта абсурднасць, што як чалавек вось так вось зрабіў. Я не бачыла ў гэтым нейкага такой рамантычнай, патэтычнай часткі. Мне просто было цяжка ад гэтага. Таго, што чалавек... Прычым мне ў жыцці не раз даводзілася глядзець на тое, як людзі сканчвалі жыццё самагубствам, і гэта нейкі біч такі. Адпаведна, маю да вас пытанне адначасова, як і да чалавека творчага з высокім узроўнем эмпатыі і як да хрысціяніна. Ці можа ў смерці быць увогуле штосьці гераічнае? Можа. Гэта сама закладзена ў самой сутнасці хрысціянства, што праз смерць у пэўным выпадку пры пэўных умовах прыходзіць жыццё. Бяром самы асноўны Хрыста, самы асноўны прыклад. Менавіта таму, што ён беззаганны, менавіта таму, што ён святы, ён можа мог сваёй смерцю вось адкупіць людзей. Але што датычыцца чалавека, рэальна, калі ты чалавек хрысціянін, тады смерць можа мець сэнс, можа весці да... смерць спрыяць жыццю, спрыяць аднаўленню жыцця. Мабыць, можна сказаць, што калі чалавек гіне пры пэўных умовах як хрысціянін, вось за Хрыста, то ён, гэта як семя, якое ўпала, загінула, якое, хутчэй за ўсё прабудзіць у іншых людзях, магчыма, веру, магчыма, разуменне чагосьці. Потому што ахвярная смерць. Ахвярная смерць, так. І я не бачу сэнсу. Канешне, ёсць такія, я не магу судзіць пра людзей, якія загінулі, які-то не былі хрысціянамі, але яны загінулі. Часам уражваюць некаторыя выпадкі, вось як чалавек мог так загінуць за кагосьці, штосьці. Я не ведаю, чаму. Але рэальна я, як хрысціянка, бачу сэнс у смерці, літаральна бачу сэнс у ахвярнай смерці, калі чалавек это робіць для Хрыста. Але гэта быў не той выпадак. Гэта была смерць, это было самагубства, па-першае, і была смерць зусім па іншых прычынах. Суіцид не можа быць ахвярным, паколькі сама сутнасць яго глыбока эгоістычная. Я так. Мне пасля таго стала падавацца, што самагубства гэта заўсёды камікадзе, які несе вось гэтую бомбу, ён яе ўзрывае і ўзрывае ўсіх вакол. Это выглядае як такі вось як удар у твар нейкі. Нават калі ты чалавек далёкі, там я не ведаю, як сваякі вось самыя блізкія гэта ўсё перажывалі. Але нават калі чалавек там ускоснае дачыненне маеш, все роўна гэта такі як нейкі удар просто табе ў твар усяму свету навакольнаму. Вас натхняюць рэчы вельмі глыбокія, але ж цяжкія. Ці ёсць у вашай творчасці, у тым, што вас натхняе, месца чамусьці супрацьлегламу, чамусьці, што ўвасабляе Бога, светламу, любові? Так, канешне. Да, выпадку, дарэчы, мне не падабаць слова натхняе. Можна яго тут ужыць, запускае неяк так творчы механізм, так? Сыса нешта прыгадаў, хто натхніць мяне на смерць. Так, ладно. Можна сказаць і так, каб быць больш карэктным, запускае творчы працэс гэтай эмацыйны пошуку і выказвання. Пра гэтыя складаныя, цяжкія рэчы я б не сказала, што гэта натхняе. Гэта не той выпадак, гэта проста пра гэта не можаш не пісаць у нейкім сэнсе. Вось кажуць, што калі ты пісаць варта, калі не можаш не пісаць, для мяне гэта было сумнеўным заўсёды, я не разумела, бо гэта такі сэнс набывае, што вось тебе просто нясе, у тебе нейкі ўнутраны свет багаты, вау, тебе нясе, табе трэба гэта неяк выказаць. А ці трэба гэта, ці не трэба, астатнім іншае пытанне, інакш калі ты не выкажаш, у тебе будзе там неўроз, ты будзеш сядзець у псіхатэрапеўта. І я думаю, хіба гэта вартая матывацыя? А пасля неяк адзін чалавек усю размове сказаў такую фразу, што Салжаніцын быў бы рады не пісаць архіпелаг ГУЛАГ, але не мог.
Я не памятаю, до чого эта фраза адносілася зараз, але ў мяне раптам прабіла, што зусім іншы сэнс набывае фраза «не мог не пісаць», таму што ён быў бы рады ўвогуле туды не трапляць, быў бы рады не ведаць гэтага ніколі, але калі такое здарылася, то не пісаць немагчыма. І вось прыкладна по такой схеме я пішу магчыма, пра смерць і пра вайну. А што датычыцца больш чагосьці светлага, мне захацелася прачытаць верш адразу. Давайте. Гэты верш прысвечаны Браславам, гэта, мабыць, самы лірычны верш, проста лірычны. Але ён звязаны з тым эпізодам, што на Браслаўскіх азёрах, на возеры я прымала хрышэнне. Мне так пашанцавала, што это было не дзесьці ў горадзе, а менавіта там. Это было ў 2013 годзе. Это для слухачоў зараблю рэмарку, у баптыстаў гэта робіцца ў свядомым узросце, заўсёды калі чалавек цалкам усведамляе. Так. Звычайна ў дарослым больш-менш узросце. Верш ён самога хрышэння не датычыцца, але ён для мяне ён вось успамін менавіта пра гэта, напрамкі нічога не сказана. Неба сонны прасцяг малако залівае. Павуціннем трапечацца восень туга. Адгалосак вятроў над завоблачным краем нібы казка ўспамін аб чужых берагах. Жураўліны палёта за аблокі памкнецца. Незнянацку упадзе холад кроплі ў далонь. Парудзелы грыбок з-пад лістоты праб'ецца. Прыгадаецца утульныя хаты цяпло. А далёка адсюль за лясоў дыванамі, за дажджамі, за шэрагам восеньскіх дзён дзесь ляжыць і таксама, відаць, засынае люстра возера, шэпчучы спеў наўздагон. Там засталася лета на ўзбоччы дарогі і крышталь над вечорку над берагам тым, што тапталі калісь бесклапотныя ногі і ступалі ў хвалі па дне залатым. Ці на яве, ці ў муроі пад купалам зорным попел ночы ахутаў цяпельца вуглі і дрыготкую цішу, што разам з расою мы ашчадна ў далонях сваіх бераглі. Ты захочаш і вернешся. Не вярнуся. Не вяртаецца ў шчасце, ў лета і ў сон. Сотні змораных вёрстаў маёй Беларусі не падкажуць, дзе шлях да тых сплынуўшых дзён. Толькі часам, бязгучнаю, золкай парою, нібы сон дакранецца ўспамін незнарок. Як на досвідку стынуць пад плёскат прыбою. Як на досвідку стыне пад плёскат прыбою, пена часу, што хвалі несуць на пясок. Прабачце, я вельмі хвалююся. Я ніколі не чытала свае вершы ў эфір. Это круто. Холодно было. Прабачце, але тут і так не цёпла. Але вы мяне сваім вершам перанеслі ў такую восень, і я шчыра скажу, трошку люблю паэзію. Я ніколі не чуў, каб такія вобразы выкарыстоўваліся. Якія? Такія. Фантастычныя, такія. Я магу разумеваць, вы праз рэчы, якія выклікаюць холад, ці лісткі з плесенню, халодныя кроплі, вы праз гэтыя вобразы ствараеце цяплыню. І гэта мяне ўзрушыла. Дзякую вам. Дзякую. Але тым не менш, задам такое пытанне. Раскажыце пра творчы працэс стварэння. Гэта вось прыходзіць адразу? Ці над вобразамі прыходзіцца працаваць, дапрацоўваць штосьці? Як гэта адбываецца? Напісанне верша. Я ніколі не пісала вершы аднамомантава. Звычайна ў мяне расцягваюцца яны часам на некалькі дзён. Часам нейкі верш, яго пачатак ёсць, але рэальна ён даходзіць да рэалізацыі праз некалькі месяцаў, праз час значны. Так, каб адразу вось прыйшло, наляцела, хоп, і напісалася, не, такога не бывае. Вобразы яны ёсць адразу, а думка нейкая ёсць, а складана яе зафіксаваць у словах, складана менавіта словы падабраць. Я да словаў, мабыць, вельмі прыдзірлівая, і мяне адразу ёсць у галаве рытм. Першапачаткова ёсць рытм, а пасля пад яго трэба падабраць словы. І гэта, складана, што словы туды не ўлазяць. Яны ніяк туды не ўлазяць. А хочацца, вось, якое нейкае такое слово, вось нейкі такі дзеяслоў трэба, каб ён вось гэта вось азначаў, і каб ён вось сюды вось змяшчаўся, вось дзе яго ўзяць. І там хочацца часам ствараць новыя словы нейкія. То бок рытм першасны ў вас, рытм першасны, і мне прасцей пісаць пад музыку вершы, нашмат прасцей, таму я
Я нават больш чым вершамі займалася перакладам песень. Прычым я заўважыў вас тое, што вы чыталі, но такое адносна рытмічнае і вельмі класна легло бы на музыку. Адпаведна з'яўляецца пытанне, на якое вы ўжо часткова адказалі, што вы перакладалі песні, але ці выконваліся калі-небудзь вашыя вершы пад музыку? Не было такога. Я, дарэчы, прапаноўвала адзін верш адной украінскай спявачцы, ён вельмі спадабаўся ёй, але яна сказала, што ён такі насычаны, што калі пад музыку яго трэба чытаць, хіба што чытаць вось рэчытатывам, а не спяваць, таму што загубіцца частка сэнсу. Пад які інструмент, Ігор, вы сабе ўяўлялі бы гэтыя вершы? Я? Шчыра вам сказаць? Пад якуюсь колавую ліру няспешную. Штосьці такое духоўнае, мілагучнае, рытмічнае, гіпнатычнае. Яны гіпнатычныя з таго, што мы пачулі. Вызначэнне вашай паэзіі. На рускай мове вы не пішаце, ці правільна я разумею? Пішу, некалькі напісала і на рускай. Руская, беларуская, украінская. І трошачкі на украінскай ёсць. Так. Пачытаць штосьці на рускай? А чаму б не, давайце. Так, добра, пакуль у нас восеньская тэма. Пачытаю вершык, які напісаўся ў мінулым годзе, калі выпаў першы снег. Представь, что это самое начало, что можно снова с чистого листа. Еще ни разу сердце не кричало, что все пошло чудовищно не так. Еще и детство вдаль не убежало, оставив след на выпавшем снегу. Все впереди, все скрыло, заметало, за ночь поземка легкая, как пух. Вот ручка, вот пространство белой глади. Бери, пиши историю с нуля. Ты сможешь, ты одарен благодатью. Не бойся след по новой оставлять. Он, правда, твою жизнь переустроил. Он положил начало из начал. И раз уж ты услышал его голос, ты обречен на радостный финал. Он создал день, а мы прошли так мало. Хотя любимы сверх понятий всех. Поверь, все это все еще начало, как непротоптанный ногами снег. Ігор, ви хотіли штось світле. Выдатны. Яно светлае? Выдатны вобраз Бога. Вельмі, вельмі прыгожа. Дзякуй. Ну, добра, што тут вобраз Бога чытаецца. Ну, мне чытаецца Бог. Бог. Не названы. А ці было такое, каб хтосьці чытаў вашы вершы, і людзям чыталася штосьці абсалютна іншае? Адрозненае ад таго, што вы закладалі. Я не памятаю, каб зусім іншае, але злавіць у некаторых вершах тое, што я закладывала, ці тое, што ў мяне асацыюецца, людзям складана, звычайна, па большасці. Ну, насамрэч, я рэдка сустракаю людзей. Ёсць у мяне адна сяброўка, якая нядаўна з'явілася, якая вельмі-вельмі схоплівае мае асацыяцыі, ну, мае вобразы, яны значаць амаль для яе тое ж самае, што для мяне. І для мяне это дзіўна. Я на яе глядзела по большасці такімі вось вачыма, што як гэта так, як што такое адбываецца, як ты чалавек так лёгка спрымае. То бок вы так маеце ідэальнага чытача, так? Ці не абавязкова гэта ідэальны чытач, просто дзіўна? Гэта просто некая ступень супадзення, звязаная з тым, што чалавек вось філалагічнага складу, вельмі філалагічнага складу. Я таксама, хоць у мяне адукацыя не філалагічная, я такая да мозгу касцей просто. У мяне любоў да мовы, мабыць, большая нават, чым да літаратуры. Ёсць такое. Чужая паэзія, іншая паэзія натхняе? Так. Уражвае? Так, але часам, час ад часу. Хто для вас такія майстры, перад якімі вы проста стаіце і развіваеце рот, калі чытаеце іх? Ці ёсць такія людзі? Менавіта паэзіі? Так. Я разумею, што гэта людзі у асноўным, якія пішуць штосьці звязанае з Толкінам, з толкінаўскім светам. Канешне, уражвалі і іншыя людзі, але вось калі задаюць пытанне, мне адразу ўспамінаецца самае-самае галоўнае, це цэлы блок творчасці, у асноўным, напраўда, рускамоўная, і думаю, што уся мая рускамоўная творчасць гэта ў нейкім сэнсе прысвячэнне вось гэтым колам талкіністаў. Там людзі моцныя філолагі, мабыць, трапляюцца таксама. Яны шмат чаго спяваюць самі, пішуць вершы, спяваюць. Асабліва гэта быў актыўны рух яшчэ ў пачатку 90-х, калі ўсё гэта распаўсюджвалася, калі вось рух талкіністаў, ралевікоў нараджаўся, вось калі звязаныя моцна адзін з адным былі. І
гэта вобразы, якім я, можна сказаць, давяраю. Гэта, па-першае, звычайна глыбіні мовы. Мова яны карыстаюцца проста ў некаторых выпадках. Вау, я не ведаю, як так магчыма. І я бачу шмат духоўнага сэнсу па раскладзе. Яны не імкнуліся туды ўкладваць менавіта штосьці хрысціянскае, але яны пішуць у рамках свету, у межах свету толкінаўскага, які сам па сабе вельмі хрысціянскі, таму ў іх як бы міжволі атрымоўваецца часам, што ты бачыш у гэтым тое, што адпавядае твайму духоўнаму вопыту і дапамагае яго сфармуляваць. Таму вось адказ такі асноўны. Гэта ў Беларусі яны ёсць такія, так? Ёсць у Беларусі, але беларускіх я мала ведаю. Кажучы, па большасці іх Расія, Украіна, заўсёды там больш насельніцтва і больш такіх людзей трапляецца. Ці думаеце вы пра, можа быць, гэта ўжо не надта актуальна ў нашым 2019 годзе, але пра папяровае выданне, калі набярэцца матэрыялу? Пра вершы не, я, шчыра кажучы, ніколі нават, здаецца, не думала. Ці прыходзіла думка нейкім бокам, але я яе сур'ёзна не разглядала. Я пра папяровае выданне сваёй прозы думаю, канешне. А вершы... Сама я не читаю вершы зборнікамі. Я люблю вершы менавіта, калі іх чытаюць аўтары. Калі яны дзесьці ў жывых абставінах, калі яны з'яўляюцца ў соцсетках як рэакцыя на нешта, калі адразу людзі іх каментуюць. І вось у жывым камунікатыўным асяродку я люблю, ўспрымаю вершы. Ці калі яны спяваюцца, канешне, калі вершы спяваюцца, гэта ўспрыманне ўзрастае ў 5 разоў, вастрыня, канешне, ўзрастае. А зборнікі, таму у мяне няма амаль што зборнікаў вершаў чыіхсьці, і я свой слаба ўяўляю. Мне, я, мабыць, не адчуваю вялікую каштоўнасць у гэтым, хоць яна ёсць, канешне. Раз людзі выдаюць, значыць, ёсць матывы. А ці ёсць на Берасцейшчыне вось такая паэтычная нейкая суполка, рух, там сустрэчы? Вось наколькі жыццё актыўнае ў гэтым сэнсе? Так. Мае ўсе знаёмыя з паэтычнага літаратурнага свету амаль усе ў Мінску. Гэта, на жаль, гістарычная сітуацыя. У Берасці самім ёсць, канешне. Я ведаю, што ёсць, я проста не надта знаёмая. Я ведаю, што вось там грэка-каталіцкая царква праводзіць сустрэчы, праводзіла раней, мне расказвалі, што сустрэчы з пісьменнікамі, што у іх ёсць цікавасць да беларускай літаратуры. Я да іх хадзіла, пазнаёмілася там з людзьмі, і мне менавіта яны падаліся цікавымі вельмі. Я думаю, што буду падтрымліваць кантакты, канешне. А сейчас Ігор Кондратьев будзе толькі рады, калі яго яшчэ раз прыйдзеце. Ён мяне натхніў адразу так. Я пра яго чула раней, яшчэ яго вельмі хвалілі. Таксама ён вельмі харызматычны чалавек. Надзвычай. Так. Канешне, на яго паглядзець яшчэ раз хочацца. А пачытайце нам, калі ласка, што-небудзь яшчэ. Як бы банальна гэта не гучала. Так, мабыць, трэба чытаць нарэшце на украінскай. Канешне, у нас будзе 3 мовы, 3 сястры. Так. Верш, які таксама напісаўся ў 14 годзе, тады як-ніяк бамбанула так, і было некалькі вершаў, якія запомніліся. Называецца «Якщо любиш мене, то люби Україну». Гэта верш майго настрою, які ў мяне прысутнічае заўсёды, колькі я жыву ў Беларусі, прысутнічае заўсёды, таму што Украіна застаецца, Украіна, Беларусь, абедзве родныя. І так людзі ўспрымаюць, асабліва вось мой тыпаж твару ўспрымаюць звычайна як украінскі, кажуць, так ж украінка. І Украіна прысутнічае, таму мне заўсёды хочацца, каб людзі любілі Украіну, хаця б дзеля таго, каб гэта мне было прыемна. Якщо любиш мене, то люби Україну. Ту країну, що завжди в душі берегла. І ранку ясного прозору годину, оксамитного вечора теплі крила. Полюби її співне, омріяне літо, блиск її куполів на столичних горах, і хрещатику ввечір розпечені плити, і над кручами хвиль прохолоду Дніпра. Полотно її темної, терпкої ночі, блискотіння зірок, мов алмазів розсип, і під хатою тихий вишневий садочок, і степів різнотрав'я у краплях роси.
Гордий прапор у мареві синього неба, гул майданів її та запал боротьби і героїв, чий голос волає до тебе із бездоння століть та й від нинішніх днів. Полюби її спрагу до сонця і волі, і оспівану славу, і мрії живі, і в очах відголосок невтішного болю, і терновий вінок на її голові. Джерело її співної мови послухай, та пісень, що струменять з самої душі. Її віру відчуй і піднесеність духу, її мудрість у серці своїм залиши. Пригуби її щастя, п'янке, мов черзілля, випий келих її вікової журби. Я дарую тобі її мрії й надії, якщо любиш мене, Україну люби. Марія, а ці ведаюць вас ва ўкраіне? Я вось сустракалася, дзяліліся просто паэты такімі назіраннямі, што ва ўкраіне больш ведаюць пра беларускіх паэтаў, чым тут. Пра маладых менавіта. Як паэтку мяне не ведаюць, канешне, ва ўкраіне. Ці былі ў вашым жыцці такія сітуацыі, калі гэтыя словы ўжываліся на практыцы? А якія? Я по-украінску блага размаўляю. Калі любіш мяне, дык любі Украіну. Не, я не памятаю, каб я камусьці так напрамкі заявіла. Ставілі такую мову. Прэтэнзію, так. Не памятаю. Ці ёсць у вас вершы, прысвечаныя каханню? Мабыць, у мяне ёсць верш, які у мяне асацыюецца. Слова каханне я ніколі не ўжывала ў вершах. Но я не ведаю, чаму. Кажуць, што людзі павінны быць закаханыя. Каб пісаць, вось трэба быць у стане. У мяне неяк гэта чамусьці не звязана. Неяк моцна. Пачалася вайна, я пачынаю пісаць верш. Ну, добра. Да гэтага чамусь не прабівала. Вось верш, які... Ён ввогуле гэта прысвячэнне Менску. Вы ведаеце сэнс беларускага слова кахання, да? Я акурат патлумачу. Каханне гэта романтычная, эратычная эмоцыя. Мужчыны і жанчыны. Найчасцей. Скажу, што калі так вызначаць, то мне зусім няма пра каханне. Нічога? Значыць, пра любоў да Мінска. Ты верш, ён звязаны з такім вясновым станам такой, мабыць, романтыкі. Так, больш романтыкі. Таксама 14-й год, неяк усё зышлося. Гэтаю вясною не надыхацца, не намацаць пульс у дня пагоднага і вісіць без важкасці крыніцаю. Церпкая смуга над ціхім горадам. Не крануць рукою асцярожнаю струны, што над плошчаю працягнуты. Лёгкі ветрык, сцішаны, улагоджаны, ледзь трымціць паветранымі сцягамі. Неўзабаве горад супакоіцца, соннаю пяшчотай апанурыцца, трапятліва дыхаецца, мроіцца тым, што крочаць па стамлёных вуліцах. Будзе клікаць у сівыя далечы вечар, зручоны з невядомасцю, а мая любоў, як птах лунаючы, у паветры менскім дзесь затоіцца. Які ў нас з вамі розны Мінск? У мяне таксама розны Мінск. А які ён? Менавіта, дарэчы, зараз, калі я пераехала ў Берасце, я па-іншаму адчуваю Мінск. Раней я лічыла, што я павінна тут жыць, у мяне няма іншых варыянтаў. Цяпер, калі такі момант прымусовасці як бы зняўся, я сюды проста прыязджаю, сустрэцца з людзьмі, паўдзельнічаць у чымсьці, і я яго ўспрымаю лягчэй, мне ён падаецца зараз больш светлым. А ўвогуле, маё ўспрыманне Менску гэта такое, як вось у песні там «Схаванае сэрца» ці «Мінск і Менск», што ёсць два зусім розныя слаі, две зусім розныя рэальнасці, якія з цяжкасцю змяняюць адна адну, нават ва ўспрыманні. Менск ці Мінск? Ну, Менск гэта прыгажэй, нашмат прыгажэй. Вось Берасць гэта прыгажэй. Не, я маю на ўвазе не пра філалагічны складнік, а пра адчування. Што з двух абіраеце вы? Менск ці Мінск? Канешне, Менск для мяне існуе больш рэальна, чым Мінск, мабыць. Таму што Мінск гэта штосьці чужое. Вось, калі зноў жа браць песні, дзе супрацьстаўляюцца гэтыя вобразы, то, канешне,
неяк мне пашанцавала, можа я знаходжуся ў коле людзей такім вельмі выбраным, але пра Мінск мне мала што нагадвае, ён дзесьці далёка ад мяне. Вось гэты Мінск з трактарным заводам, калектарнай базіснай. Так. Канешне, ён часам урываецца вельмі непрыемна ў жыццё. Але калі я жыла асабліва раней, калі я жыла раней у Мінску, то Мінск прысутнічаў больш. А калі глядзіш здалёк, то, канешне, больш Мінск. Але тое самае пра Берасці, можна сказаць. Таксама, так. Тое самае проста. Два горады. Але мне здаецца, што Мінск гэта неяк больш радыкальна. Гэта вось відавочна. Чаму у Берасці так не відавочна? Я не ведаю чаму, але не так. Это цяжкае пытанне. Я як чалавек, які абірае з двух Мінск, я лепей прамаўчу. У якім сэнсе? Ну, я люблю, знаеце, гэтую атмасферу савецкіх праспектаў, якой ты раствараешся. Люблю крошаць ля камароўскага рынка, люблю рабочых, якія едуць у тралейбусе. Але ў мяне гэта проста ўспаміны з майго дзяцінства, таму, магчыма, я так на іх рэагую. І гэта... Магчыма. Беларусь ці Украіна? Ці стаяла калі-небудзь у вас такая дылема? Гэта ўвогуле нелагічна пытацца. Расею вы не ставіце. 3 мовы гучала. Я спецыяльна не стаў ставіць Расію. Так, 3 мовы гучала. Хаця гучала 3 мовы. Проста мова руская і Расія гэта трошку розныя рэчы. Так. Беларусь ці Украіна, такога пытання не стаіць. Ці не думалі калі-небудзь вярнуцца ў Кіеў? Думала, канешне, але думала раней. Пасля я зразумела, я стала глядзець на сваё жыццё не з погляду таго, што мне вось захацелася менавіта маіх жаданняў асабістых, чыста эмацыйных, а з погляду таго, што я магу зрабіць. Калі ў мяне ёсць патэнцыял для працы тут, а ён склалася так, што асноўным ён ёсць тут, то я буду жыць, працаваць тут менавіта. Украіна, яна натхняе, яна часам туды з'ездзіш, каб адпачыць, каб зарадзіцца энергіяй, вось як мабільнік, як батарэйка. Прыязджаеш і з новым настроем і робіш з новым натхненнем нешта тут, папярэднюю працу. Не паверыце, 45 хвілін праляцелі, як не было. Дзякуй, Марыя, за змястоўную, надзвычай змястоўную гутарку. Вельмі прыемна знаёміцца ўсё-такі з паэтамі, паэткамі. Галоўнае, не спыняйцеся. Мы маем надзею калі-небудзь пабачыць вас. На паперы? У шырокіх масах, я так скажу. Дзякуй. Пахвалёны Ісус Христос. Навекі вечныя. Госці ў студыі. Тыя, хто ішлі і не прайшлі міма.